Усім привітання! Топочка, цішэй! Пужаеш мае кветачкі. Ой, няўжо яны ўмеюць пужацца? Ну, вядома, мае кветачкі ўсё разумеюць. Калі я ім ласкавыя словы кажу, яны мне адказваюць. Як адказваюць? Яны беларускую мову ведаюць? Яны не словамі адказваюць, а лісточкамі сваімі ківаюць і кветачкі раскрываюць. Быць такога не можа. А ты правер. Ну, тады ты адыдзіся, а я з імі пагавару. Ну, размаўляй, калі ласка. Прывітанне, кветачкі! Вы мяне чуеце? Ау! Топа, ты што, ізноў крычыш? Не крычу я, просто у мяне голас гучны. Усё, адыдзі, калі ласка, ад маіх кветачак і як мага далей. Гэта чаму? Я хачу з імі пагаварыць. Ідзі, бо ты мне зараз іх сваім гучным голасам так напужаеш, што яны хварэць пачнуць. А калі я паспрабую шэптам? Ну, добра, паспрабуй. Кветочки, привітанне! Я Топа, вы мяне пазналі? Ой, Топа! Я і сама спужалася ад такога прывітання, а мае кветачкі тым больш. Усё, Топа, ідзі з пакоя. Мне цяпер іх супакоіць трэба. І пайду, падумаеш, не вельмі хацелася з такімі дзяўчынкамі і кветкамі, што ўсяго пужаюцца, сядзець. Мае маленькія, вы не вельмі напалохаліся. Я зараз вам песеньку спяю. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Добрый вечар. Баю-бай. А хто гэта мне дапамагае ўсіх на чароўны сон настроіць? Феечка, наш Топа так крычаў, што напужаў вунь мае кветачкі, таму я спрабую іх супакоіць. Малайчына, расліны вельмі любяць ласкавыя словы. Яны жывыя. Ой! Расступіцеся, дайце месца кветачцы. Калі ласка, Топа, і прывітанне. О, Топа, ты вырашыў стаць кветкаводам? Калі так, мы з Яначкай з задавальненнем табе дапаможам. Ну, вы правильно загадаліся. Я цяпер Топа кветкавод. Ну і дзе ж твоя кветка? Пакуль з вазона не відаць нічога. Хутка ўбачыце. Я вырашыў вырасціць супер расліну. Ого, гэта нейкі новы сорт? Ой, цікава, а якія ў яе будуць кветачкі? І якога колеру? А давай я табе дапамагу яе паліць, так яна хутчэй вырасце. А я зямлю зрыхлю. Адыдзіце ад маёй кветкі. А чаму? Мы ж табе дапамагчы хочам. Таму што мяне будзе самая незвычайная расліна. Яе не трэба паліваць, акучваць і размаўляць з ёй таксама не трэба. Быць такога не можа. Можа. А што за назва ў такой кветкі? Назва? А назва такая. Цудакветка-топ. Цудакветка-топ? Незвычайная кветка, незвычайная назва. А як жа яна будзе расці без вады? Ага, нават кактус трэба час ад часу паліваць. А моя кветка па іншых правілах жыве. А што за правілы? Расказвай. Чым больш яе кветкавод ласуецца салодкім, тым хутчэй яна расце. Быць такога не можа. А давайте праверым. Нясіце ўсё смачнае і салодкае. Не, усё не прынясём, але вось цукерачку дадзім для эксперыменту. І пячэнне з зефіркамі, калі ласка. Калі ласка. Паглядзіце, як там кветачка. Ну? Яе не бачна. Ага. Ну, тады я яшчэ з'ем. Дайте запить чем-нибудь солоденьким.
І поглядзіце, як там моя кветочка. Ніяк. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Что здарилося? Ой, здається, зуб. Ой-ой-ой-ой. Ой, болить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, зуб болить. Ой-ой-ой-ой-ой. Рятуйте, кого-то. Рятуйте, коли ласка. Ой, чуете? Чуете? Кветки незадоволены паводзінамі топы. Яны кажуць, што ўсе расліны ў свеце трэба паліваць, да сонейка паварочваць і лісточкі не адрываць. Так. А яшчэ кажуць, што кветкі зусім не любяць кветкаводаў, якія ўсе прысмакі за адзін раз з'ядаюць. Так што, Топачка, не атрымаецца ў цябе цуда кветку топ вырасціць. Ой, я і сам гэта зразумеў. Буду у вас вучыцца. Дайце мне вадзічкі, бо я ўвесь у салодкім. Трымай, гора кветкавод. Ой. А мы пакуль мультфільм паглядзім. Ага, глядзім. Ой. Ну а зараз, мае даражэнькія, чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Дабранач, кветачка. Кветкавых табе сноў і ўсім нашым гледачам. Доўгі дзень, цёплы дзень, отплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, отпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай,